Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Выбачайце за невялічкую затрымку, тэхнічная пауза. Ўсё ж трэба нейк троху разбежку рабіць паміж стрымамі, а зацягнуў папярэдні стрым Павел Усаў. Вінаватце ўсе яго. Но, але тым не менш, я рады вітаць у нашай студыі віцэ-спікерку Координацыйнай рады трэцяга склікання, лідарку фракцыі «Моладзевы наступ» Лізу Прокопчык. Прывітанне, Ліза. Прывітанне. Ліза, давайте разбярэмся ўсё ж таки, что там за чарговы скандал у вас у Координацыйнай радзе. Ну вот что вот напярэдадні конференции, на фоне ўсіх вот гэтых папярэдніх нейкіх разборак і чего-то, ну что вот не могли вот как-то вот спокойненько вот это ўсё? Что там здарылася? Ну неяк не атрымалася под дыван замесці гэта ўсё. Атрымліваецца просто адно, что 2 тыдні я і іншыя дэлегаты ад фракцыі «Моладзевы наступ» атрымліваюць як бы просто, я б сказала, что гэта такі тэкставы тэрарызм, то бок там ну просто закидыванне тэкстам ідзе без конца людзі чакаюць нейкіх адказаў на пытанне, на якія ты ўжо давала адказы, і гэта трэба рабіць зноў і зноў. Так, все, я зразумеў. Давай тады паглыбімся яшчэ далей, а вот з гэтае зноў і зноў это ж пастаянна, ведаеш, там ўжо патлумачылі, куды пайшлі 400 мільёнаў на падтрымку грамадскай беларускай. Праходзіць дзень і зноўку выскаквае хто-нибудь у каментарах са сцягам: где 400 мільёнаў, я не понял. Так что і тут тое ж самае. Але давай ад самага пачатку. Все пачалося з таго, што Координацыйная рада вырашыла выклікаць да сябе на дыван Міжнародны фонд гуманітарнай дапамогі. Ну, не на дыван, тому што мы там не хочам знайсці нейкіх вінаватых ці нешта такое, як бы тут асноўная наша мэта просто паказаць. Чаму ўзнікла ўвогуле такая ідэя? Давай з самага пачатку. Ідэя ўзнікла праз тое, што як бы быў апублікаваны гэтая справаздача міжнароднага народнага нарвежскага хельсінскага камітэту, дзе як бы былі некаторыя як бы доказы альбо нейкія косвенныя знакі, што арганізацыя BayHelp, якая ўваходзіла як бы у гэты кансорцыум, у борт арганізацыі, яна можа быць замешана у як бы нейкім двойным фінансаванні альбо кражы грошаў. Як бы сітуацыя агулам непрыемная, я думаю, для ўсіх дэмакратычных сілаў, таму што сам фонд быў прадстаўлены 9 жніўня 24 года як бы агульны праект усіх дэмакратычных сілаў. Пасля як бы гэтай сітуацыі з Мельнікава, я думаю, што як бы больш грошаў на палітычныя арганізацыі не будзе асабліва, можа на палітзеку яшчэ застанецца, а вось тут як бы такая сітуацыя здараецца, і ну і не вельмі зразумела, што з гэтым рабіць. А пасля яшчэ з'яўляецца як бы сітуацыя са Стрыжаком, які кіраўнік Байсола, які таксама ўходзіць у гэты кансорцыум гэтых арганізацый. І ну падаецца, што сітуацыя ўсё ж такі як бы ну як блізка да крытычнай, і нам важна паказаць як бы беларускаму грамадству, міжнародным партнёрам, што мы такое якраз такі пад дыван не хаваем, што мы хочам разабрацца ў тым, што сталася, ці сталася гэта сапраўды, і калі гэта сталася, што мы з такім далей робім. У тым ліку як бы мы хацелі запрасіць усіх міжнародных партнёраў, якія давалі грошы на фонд гэты, і як бы мы ўжо атрымалі ну збольшага усе пагадзіліся нават прадставіць нейкую інфармацыю і паўдзельнічаць адмыслова ў слуханнях. Ну, ты пропустила некалькі момантаў. Координацыйная рада сабралася, вынесла на абмеркаванне пытанне правесці слуханне з нагоды гэтага вот разборкі сітуацыі з фондам, і адпаведная была створана працоўная група. Так, все правильно, я яе узначальваю. Да, вось ты яе узначальваеш, але хто ў яе яшчэ вайшоў? Так, ад пачатку там быў толькі «Моладзевы наступ», падаецца, то бок там быў Яўген Караула-Маргова-Архава, таму што для стварэння працоўнай групы патрэбна толькі як бы 3 чалавекі. Пасля далучылася фракцыя «Латушка» і «Рух за свабоду». Гэта Олег Кулеша. І яшчэ
учора літаральна далучыўся яшчэ Павел Потапаў і зараз далучыўся учора ўжо Віталій Ромашэўскі. Я так разумею, што яшчэ не правярала, тому што Александра бачыла, што напісала паведамленне Александра Мамаева, што яна таксама хоча далучыцца да гэтай групы. Дзякуй вялікі. Вось беларуская дыаспара Кіпра праз донат піша нам не пытанне, а просто словы ўдзячнасці. Ну найперш Лізе. Ліза, дзякуй за сумленнасць і дапамогу людзям. А Мамаева хай узгадае, для чаго прыйшла ў дэм сілы не шкодзіць беларусам. З метро асаблівая ўдзячнасць. Але калі узгадалі спадарню Александру Мамаеву, што там не так? Вось асабліва на фоне твоих словаў, што яна здаецца вырашыла далучыцца таксама да гэтай працоўнай групы. Што ты, я чытаў чат коордынацыйнай рады, і там нешта вельмі незразумелая сітуацыя, хто там, што там не так зрабіў. Краўцову, як заўсёды, звычайна гэта зразумела, але ўсё ж таки, з чаго ўсё пачалося? Гэта пачалося прыкладна тыдні два назад, можа тыдзень, так паўтары. І все пачалося з таго, што мы ўжо даслалі гэтыя лісты, мы іх даслалі лісты усім датычным да фонда, арганізацыям і структурам. Мы прагаласавалі за, я на беларускай мове напісала той тэкст, які мы агулам збіраемся дасылаць. Мы прагаласавалі за яго ў гэтай працоўнай групе. Усе былі за. Ну і ўсё. Мы адправілі гэты ліст. Дакладна я папрасіла сакратарыят адправіць гэты ліст, таму што гэта рашэнне коордынацыйнай рады. Я, конечно, не магу сама адправіць, але не вельмі хачу, калі шчыра, то бок у меня няма этих контактаў. Зразумела, сакратарыят для нечага ж існуе. Так, напрыклад, каб казаць, што яны ўсё робяць дрэнна, а мы ўсё робім ці хаця бы, каб яны лісты, якія было прынята, там, скажем, рашэнне разаслаць, каб яны разаслалі. Яны іх разаслалі. Але там пасля ўжо здарылася сітуацыя са Стрыжаком, і я добавила просто, што яшчэ вось сітуацыя са Стрыжаком і Байсол таксама незразумела, што там адбываецца. Просто вось сказ. Пасля гэтага недзе праз 3 дні, можа нават больш 5, Александра Мамаева піша ў чат нарады фракцый, што хто даў права сакратарыяту дасылаць лісты міжнародным партнёрам. Спачатку гэта была менавіта такая прэтэнзія. Пасля было сказана, што толькі міжнародная камісія мае мандат на тое, каб неяк звяртацца да міжнародных партнёраў. Пасля было запатрабавана, каб сакратарыят прэдаставіў ліст і спіс тых, каму мы іх накіроўвалі, і дакладна у фармуліроўцы, таму што мяне нехта папрасіў спрасіць, каму ж адправілі гэтыя лісты. І на гэтым моманце я ўжо моцна ўключылася, таму што дагэтуль я неяк прапускала міма агулам гэтую сітуацыю. На гэтым моманце гэта проста выглядае вельмі небяспечна, калі дэлегат коордынацыйнай рады, кіраўніца міжнароднай камісіі просіць даць нейкую унутраную інфармацыю пра працу КР ёй, каб яна перадала яе нейкай трэцяй асобе, якую яна адказваецца называць. То бок учора яна сказала, што гэта нейкая краіна МЗС, што ёй дазволілі гэта сказаць, але не сказала, якая. Я прасіла яе, хай яна дасць мой контакт гэтай краіне. Я наўпростава паразмаўляю з гэтымі людзьмі, якія маюць нейкія пытанні. Яна таксама гэта адмовілася рабіць. І зразумела, што Александра Мамаева мае права атрымаць ліст, які быў адпраўлены кудысьці, які быў зарэгістраваны на бланку адпраўкі лістоў. Яна можа атрымаць спіс спіс адрасатаў, але не з фармуліроўкай, што давайце-ка мне спіс, каб я дала нейкай трэцяй асобе гэты спіс і расказала, што у нас тут адбываецца. Слушайте, я уже не один раз чуў слово про тое, что КС это празрысты орган, мы сваю дзейнасць ни ад каго не хаваем, нам хаваць няма чаго. Так у чым праблема? Праблема дакладна толькі вось у той фармуліроўцы, якая была напісана самой Александрай у чаце нарады фракцыі. Я, падаецца, яе учора посціла у моладзевы наступ. Вось гэта паведамленне, што яна патрабуе гэты лісты, што яе запытваюць нейкія трэція асобы, і яна хоча разабрацца ў сітуацыі, што адбываецца.
Я згодна, што хутчэй за ўсё сакратарыят, па-першае, сакратарыят у ітозе там адправіў канчатковы вось гэты ліст, які мы дасылалі вось з гэтай строчкай пра Стржака. Гэта адправілі. Я показала галасаванне, якое адбывалася ў працоўнай групе, дзе было напісана, якім арганізацыям мы адпраўляем гэты ліст. Там не было напісана усе МЗС краін, так дакладна, просто было напісана МЗС. Ну, так і зрабілі, то бок. Але Александра кажа, што мы альбо некага не запрасілі, альбо некага запрасілі не так, як гэтага патрабуе, не ведаю, пратакол, і што агулам сакратарыят не мее права дасылаць такія лісты за подпісам Івана Краўцова. Ну, я дакладна не разумею, чаму. Я дакладна ведаю, што гэта практыка каардынацыйнай рады, што нейкая афіцыйная камунікацыя, якая вось такая масавая, яна, праводзіцца праз сакратарыят. Лиза, слухай, я не буду улазіць у ваши ўнутраныя разборки. Я там пачаў чытаць гэты чат, там нешта пра статут, меў права Краўцоў по статуту, не меў по статуту, пачынаюцца нейкія там прыдзіркі да словаў, да косак, да літараў. Гэта ваши ўнутраныя справы, самі разбірайце. Мне больш цікава іншае. Некалькі момантаў. Усё ж таки ты з самага пачатку сказала, што гэты фонд, да прыкладу, ён быў створаны па ініцыятыве Ціхановскай, умоўна кажучы, пад яе там аўтарытэт і гэтак далей. Зараз каардынацыйная рада прымае рашэнне правесці слуханне, некае там узгадненне там ці стаўленне да ведама, там ці там просто разговор. Там, Светлана, мы тут собраліся разобрацца, что там адбываецца у фондзе, які ў прынцыпе пад твоё добрае імя быў створаны. Была такая размова? Ну, со Светланай персонально не, але у нас ёсць УКР фракцыя офіса, я б так сказала, гэта еўрапейскі выбар, вось адкуль Александра Мамаева, якая кажа, што вось мы ж падтрымлівалі правядзенне гэтых слуханняў. Валер Мацкевіч таксама, падаецца, падтрымаў, але астатнія альбо ўстрымаліся, альбо не галасавалі, наколькі я памятаю. Ну, у нас гэта абмеркаванне гэтага шло насамрэч даволі доўга. Па-першае, просто трэба зразумець, як прымаюцца так рашэнні ў каардынацыйнай радзе. То бок спачатку я вельмі доўга согласоўвала гэта ў моладзевым наступе агулам, таму што таксама былі некаторыя думкі наконт таго, ці трэба нам агулам у гэта улізаць. Я дамовілася з моладзевым наступам. Пасля я пайшла, напісала вось гэтую прапанову. Яна правісела там колькі-то дзён, падаецца, 2 дні яна правісела у проста чаце. Хто заўгодна мог напісаць што заўгодна, ніхто нічога дрэннага пра гэта не напісаў. Прагаласавалі. Пасля я ствараю працоўную групу, да якой вось ад пачатку далучаюся я, Марго Ворахава і Яўген Караулаў, і пішу ў рэгламенце працоўнай групы, які патрэбны для таго, каб стварыць агулам працоўную групу, чым будзе працоўная група займацца. Працоўная група будзе займацца запрашэннем гасцей, рассылкай лістоў, падрыхтоўкай агулам да слуханняў. Гэта ўсё было напісана, і гэта было апублікавана ў агульных каналах каардынацыйнай рады, і да якога маюць дасяг усе дэлегаты каардынацыйнай рады. Для чаго зараз гэта адмаўляць, я не разумею. І ніхто не разумее насамрэч. Слухай, а патлумачце ўсё ж таки КПД. Ну вот правяла Хельсинская група, як там правильно называется? Норвежский Хельсинский. Да, Норвежский Хельсинский комитет правяло свое расследование, ці анализ, ці як там правильно сказать, разобраліся, убачылі, дзе якія памылки, выставілі на від гэтыя памылки байхелпу, можа быть там байсолу, камусьці іншаму і гэтак далей. Что дают слуханні? Адказнасць перад беларусамі і перад міжнароднымі партнёрамі. Ладно, калі б просто показалі байхелпу, так, гэты ліст. Я так разумею, што байхелпу показалі гэты ліст і сказалі, што гэта такое, показалі гэтую справаздачу і сказалі, што гэта такое, вось так мы не можам так больш супрацоўнічаць на такіх умовах, калі ласка, вон дверь. Вось. І так і здарылася, так разумею. У любым выпадку гэта не прайшло такі, умоўна кажучы, так у двукосі міжсабойчык, там што норвежская Хельсинская група правяла праверку, знайшла там нейкія неадпаведнасці, парушэнні.
показала гэта байхелпу. Байхелп сказаў: ну ладно, до свидания, і все, і больш ніхто нічога не ведае. Про гэта написали СМИ, все ведаюць, как бы, ну вот, показали працэс ачышчэння. Што яшчэ? Мы як бы ўжо, калі знаходзіліся ў перапісцы з некаторымі арганізацыямі, ўжо даведаліся як бы значна больш, чым вось гэта, і што сітуацыя сапраўды можа быць не такой простой, і што ў гэтым як бы задзейнічаны не адзін чалавек і не адна арганізацыя, і там ну як бы вельмі хітрае палітычнае спалучэнне атрымліваецца. Таму як бы агулам вынікам слуханняў можа быць, што беларуская палітыка не настолькі сумная, як усім здавалася. Ну давайте спойлер, што ж вы ўжо... Што там не так? Што там яшчэ звыш таго, што агучыла ў сваім там справаздачы нарвежская хельсінская група? Ну, напрыклад, ёсць яшчэ адна арганізацыя, якая таксама як бы лічыць, таксама мае справаздачу, што байхелп мог быць як бы далучаны да нейкага, напрыклад, двайнога фінансавання. Чакайце, но это же не палітыка. Вот такая ж палітыка не такая сумная справа. У дадзеным выпадку гэта ось как бы нейкія такія гульні, назовем гэта так, у сферы гуманітарнай дапамогі. Ну, палітыкі там таксама дастаткова, але ну гэта ўжо на будучыню. А палітыкаў? І палітыкаў. Задзейнічаных. Імя, сестра. Не, ну слуханне ўсіх паслухаем. А яны будуць? По выніку-то. Хто, слуханне? Ну. Дакладна, так. За гэта прагаласавала Координацыйная рада. Ну, рада-то прагаласавала, а які адказ на тыя лісты, якія вы даслалі, там, умоўна кажучы, я ж так разумею, ну вот краіна пэўная выдатковыя сродкі ў гэты фонд. Вы накіравалі ліст у МЗС. І що там, МЗС кажа: ну, Координацыйная рада, конечно, дасылаем намесніка міністра замежных спраў, там, умоўнай Норвегіі. Ну, я дакладна ведаю, што пагадзіўся ўжо ўдзельнічаць сакратар нарвежскага хельсінскага камітэту, галоўны сакратар. Пагадзіўся, і з нарвежскага боку таксама пагадзіліся яшчэ з МЗС, дакладна супрацоўнічаць з намі з дэпартаменту знешняй дапамогі якраз такі. Падаецца, яшчэ пазітыўны адказ быў з Даніі, але вось больш я ўжо не памятаю, хто яшчэ там адказваў. Евген Караулаў прыйшоў у каментары, нагадвае табе, што ў працоўнай групе ёсць яшчэ і Вольга Карпушонак. Так, Вольга Карпушонак, хопіць баяцца, прабачце, калі ласка. Так, увогуле, все ж таки, реально ацэньваючы Координацыйную раду, яе ўплыў, яе вядомасці, увогуле как бы здольнасць на нешта ўплываць, гэтыя слуханні, на твой погляд, яны як здольныя паўплываць на гэтую ўсю сітуацыю і увогуле уратуюць давер беларусаў да вот гэтых гуманітарных трэкаў, фондаў? Ну, я не хочу казаць ужо за ўсіх беларусаў, але ну, мне падаецца, што як бы, гэта адзіны правільны крок, які мы маглі зрабіць у гэтай сітуацыі. Як бы у нас ужо хапае кейсаў, калі проста нешта замяталася пад дыван і як бы знікала. Але ну, мы не хочам гэтага дапусціць, і мы лічым як бы нашай персанальнай адказнасцю насамрэч як бы зрабіць так, каб гэтага не адбывалася далей. Я думаю, што як бы вынік можа быць і не вельмі добрым для дэмсілаў агулам, але мяне гэта, ну, калі шчыра, мала хвалюе. Это чаму гэта? Ну, табе абыякавы лёс дэмсілаў? Ну, не ну, як бы дымсілаў не, але тых людзей, якіх можа закрануць гэтая сітуацыя, так, улічваючы іх паводзіны як публічныя, так і непублічныя, агулам усё роўна. Я не ведаю, я на палітычную дзейнасць ніколі грантаў не атрымлівала, ну, мяне гэта дакладна не каснецца. Таму, ну, я-то дакладна не пастраджаю, я так разумею, што большасць з людзей у моладзевым наступе таксама ну, ніяк да гэтага не можа быць датычная, альбо ўсе нават. Большасць людзей агулам як бы не пастрадае. Але што адчуе офіс Светланы Ціхановскай, альбо Франа Квічорка асабіста па гэтым, альбо Лявончык, альбо Стрыжак, ну, мне, ну, як бы шчыра, мне не вельмі цікава. Чаму? Ну, як бы, што? Мне трэба, як бы, усіх, думаць пра ўсіх, каб ім было добра, ну, а мне, калі будзе добра.
ці не будзе ніколі ўжо. Ну вот зараз скажуць, а вот ад таго что ты там потопіш нейкую ініцыятыву, табе стане добра? так я не таплю, каго я таплю як бы. Ну мне падаецца, што яны патапілі самі сябе, па-першае ужо, па-другое, што ну як бы міжнародны гуманітарны фонд у любы момант можа перасабрацца. Ёсць шмат арганізацый як бы гуманітарнага вось гэтага кірунку, якія таксама могуць быць прадстаўнікамі у гэтым фондзе, якія таксама і не горш за іншыя арганізацыі будуць як бы правайдзіць гэтую дапамогу. Нічога як бы дрэннага у тым, што арганізацыі, якія дрэнна спраўляюцца, сыходзяць і на іх месца прыходзяць тыя арганізацыі, якія спраўляюцца лепш. Вось гэта акурат такі вельмі важны момант, тому что шмат я чуў разоў, асабліва вот калі была узнікла сітуацыя са Стрыжаком, там ладно, там с байхелпам троху іншая сітуацыя, і што ну вот зараз, скажем так, потапілі Стрыжака, следам за ім можа быць на дно і пойдзе байсол, а колькім людзям ён дапамог, а зараз калі ён знікне арганізацыя, то ўжо дапамагаць яна прынамсі не зможа, а хто будзе дапамагаць? Ну, дапамагаць, як бы збіраць грошы справа не хітрая. Як бы і да Стрыжака як бы агулам ёсць пытанне ў тым, што канешне ён моцна вельмі завязаў на сабе як бы усю медыаструктуру байсола, і канешне зараз як бы можа быць байсолу цяжэй збіраць гэты грошы, тому што іх не такі шырокі не такая шырокая бачнасць, як у таго ж Стрыжака просто ў сацыяльных сетках і ў інтэрнэце агулам. Але я думаю, што як бы у іх ёсць іншыя каналы. Тыя, хто дапамагалі калісьці на байсоле, я так разумею, заўсёды атрымліваюць як бы рассылку, калі трэба нешта некага яшчэ падтрымаць. Я як бы такую рассылку рэгулярна атрымліваю. Як бы ёсць іншыя каналы, як гэта рабіць без Стрыжака. Добрых менеджераў у нас як бы у як бы беларускай дэмакратычнай супольнасці таксама насамрэч шмат. Нават я ведаю ў байсоле як бы людзей, якія вельмі добрыя менеджеры і вельмі добрыя як бы людзі агулам. І канечне, я думаю, што яны калі і заменяць Стрыжака, то можа быць, што стане нават лепш. Я так думаю. Я не бачу нічога дрэннага ў тым, што як бы адбываюцца гэтыя змены. Я не бачу ў гэтым ніякага негатыўнага эфекту ні для каго, як бы акрамя тых людзей, якія маюць нейкія рэпутацыйныя рызыкі, так. Всё як бы ідзе сваім чередом. Всё так і мусіць быць. Нехта сыходзіць, нехта прыходзіць. Ну, будем спадзявацца. Алекс Маркин піша: деньги давали фонду не вы. Отчетность вести байсол будет перед теми, кто переводит деньги и в байсол, и в той юрисдикции, где зарегистрирован байсол. Ваша задача подсветить? Мы не просім справаздачу нейкую байсола пра грошы ці пра нешта такое. Адзінае, што мы хочам даведацца як бы ад байсола і ад іншых арганізацый, якія удзельнічалі ў міжнародным гуманітарным фондзе, гэта як бы якія працэсы былі, як так сталася, што там тое, што напісана ў справаздачы, што там была нейкая нерэгулярная камунікацыя альбо як бы недаверлівая камунікацыя адбывалася. Як бы проста паразмаўляць пра тыя працэсы, якія адбываліся, нам не патрэбны ніякі, мы не збіраемся запрошваць ніякія як бы эканамічныя фінансавыя справаздачы. Адзінае, што як бы мы не слухаем байсол і мы не слухаем байхелп. Мы слухаем сітуацыю па міжнародным гуманітарным фондзе. Гэта як бы даволі вялікая структура, да якой датычна вельмі шмат людзей. І ну як бы тут няма нейкіх ключавых фігураў. Карына обурается. А есть от всего этого ущерб режиму? Или это солдат спит, а служба идет? Я як бы думаю трошки наперад, не заўсёды як бы моментальная шкода рэжыму гэта лепей за тое, што як бы мы ў практыку вядзем не паашчырэння, не ухвалення нейкага неправамоцнага агулам неправамоцных паводзінаў. Як бы што мы не мусім як бы хаваць тое, што у нас як бы людзі нешта крадуць, напрыклад, так, калі крадуць, мы гэтага дакладна не ведаем. Мы не мусім хаваць, што некаторыя з людзей з'яўляюцца сексуальнымі харасерамі. Мы, ну, як бы агулам
было б добра, калі б як бы вось такія ўсе выпадкі яны з'яўляліся там не праз год, не праз 2 гады, калі нешта адбываецца. Яны адбываліся тут і зараз, і чалавек, які як бы прыняў такое рашэнне, не ведаю, нешта скрасці, нешта схаваць, ён прекрасна бы разумеў сваю адказнасць як перад беларусамі, так ну як бы і сваю персанальную, і просто сам сыходзіў у адстаўку, а не чакаў, пакуль бы ну, нешта стала вядома. Ну так палітыка ва ўсім свеце працуе. Ну вось было б круто, каб яна у нас так працавала, не як пры Лукашэнку. Ну я маю на увазе, калі ўжо даведаліся, тады сыходзіць в адстаўку, а не то вот табе прыклад нас... літоўскі прэм'ер і так. Ну у нас бачыце нават так не працуе, то бок у нас ніхто з іх яшчэ не сышоў у адстаўку. Так, караулаў, што вы там цапляецеся да кожнага слова? Ужо тут яму не Марго Ворыхава, а Алана Гебрэмарыян. Прабачце, усе прабачце. Так, згодны з вами самавар, абсолютно правільныя думкі, ніякага замоўчвання. Ну я таксама так откуда у этого Байсола деньги, если люди ему не доверяют, и я думаю перестали донатить им, а зачем, на что они живут, вопрос зарплаты, гэта таксама. Ну, ведаеце, все ж таки у дадзенай ситуации, калі люди перастануць донатить, больше как бы думаешь не про тое, хто там якія заробки атрымлівае, а тое, якую дапамогу можна аказаць, дакладней не можна ўжо аказаць людям, якія гэтую дапамогу атрымліваюць. Ну і наколькі я ведаю, сам Андрей Стрыжак калісьці шматразова паўтараў, што з донатаў яны не фінансуюць як бы свой працоўны став, што гэта як бы вось якраз такі гэта ўсё гранты нейкія, а людзям яны дапамагаюць у тых донатах, якія якраз прыходзяць наўпроства. Віктор К. 80 чалавек у КР вучацца дэмакратыі. Гэта добра, але дэмакратыі мусіць вучыцца ўсё беларускае грамадства, а вы не прапануеце грамадству справы для праяўлення салідарнасці. Для проявления солидарности? Можно солидарность со мной. Але, ну, как бы солидарность гэта не про дэмакратыю ці пра нейкія працэсы. Мы сапраўды вучым людзей гуляць у дэмакратыю, як бы разумець, што адбываецца. Камусьці гэта больш цікава, камусьці менш цікава. Я як бы яшчэ наўпростава час і часу займаюся, напрыклад, адукацыяй моладзі наконт там палітычных рэчаў альбо проста дэбатаў нейкіх. Ну і мне падаецца, што я ўжо як бы на персанальным узроўні я раблю дастаткова для таго, каб навучыць беларусаў дэмакратыі. Адзінае, што трэба разумець, што дэмакратыя гэта толькі інструмент як бы для таго, каб неяк збалансаваць грамадства. Гэта не інструмент, не ведаю, які прывядзе нас да усеагульнага шчасця, і мы як бы усе ў экстазе будзем жыць пад бычве ўвесь час. Не, такога не будзе. Вот цікава, хочуць скарыстацца нашай размовай. Вопрос, как они помогают людям внутри Беларуси, были ли такая помощь, как они в Беларусь деньги завозят, криптой или наличными? Много вопросов у товарища майора-то есть. Расскажем? Не. Ну, як бы дапамагалі, завозили, перадавали. Все. Ну, безумоўна. Так. Мне вот вельмі цікава, з якой нагоды гэта вот как бы, ну, цікавіцца зразумела, з якой нагоды, асабліва ананімныя каментатары, але што гэта, як это дапаможа там, і навошта гэта даваць, наколькі я ж тут все ж таки разумею, што гэта небяспечная сітуацыя, ёсць шмат небяспечных момантаў. Святлана, што за вораг раздуў з мухі слана? Гэта ж непрыкрытая спроба разваліць арганізацыю. А з чыйго боку, я просто не разумею, з майго или? З вашага, ну а як з чаго? Вы ж размуваеце зараз з мухі слана. Ну, слухайте. Ну, муха там выскочила, там разобрала, пожужжала, там Лявончика отстранила от фонда. Все. А що ви за яе слона зараз робите? І запускаете ў пасудную лавку беларускай дымсілу. Ну, я разумею, што як бы мала пазітыўнага адбываецца ў беларускай палітыцы, але што зробіш? Як бы негатыў адкладваць нельга таксама. То бок трэба пражыць гэта зараз, потым будзе прасцей. Ліза,
Ну я так разумею, что слуханні ўсё ж таки будуць рано ці позна. Як ты ўсё ж таки лічыш на імідж дэмсілаў? Ну дэмсілаў не дэмсілаў, можа не ўсіх шырака, хотя тут пачнуць расказваць, что там конечно як заўсёды і Франак прычым і Ціхановскую прыплятуць, что яна была ў курсе і пакрывала там ці і латушку і ўсё что астатняе, то есть можа і дэмсілаў, але на саму вот эту сістэму гуманітарнай дапамогі я упэўнена, што гэта ніяк не паўплывае на сістэму гуманітарнай дапамогі. Як мінімум сітуацыя вось дакладна з гэтым міжнародным гуманітарным фондам. Мне падаецца, з тых імейлаў і з тых адказаў, якія я ўжо атрымлівала на тыя лісты, што ўсе з разуменнем падыходзяць да сітуацыі, усе таксама як і мы хочуць разабрацца, што адбылося, і ніхто з краін, якія давалі грошы альбо вось аператар нарвежскі камітэт, яны не збіраюцца прыпыняць гэтую працу. Я так разумею, што зараз ідзе проста пошук новых партнёраў, так, таму што 2 з 4, я так разумею, арганізацыі адваліліся. Я думаю, што яны іх даволі проста знойдуць. Не ведаю, у нас ёсць яшчэ праваабарончыя арганізацыі з вялікай магчымасцю ўпраўлення вялікімі праектамі і аказваннем вялікай дапамогі людзям. Таму я думаю, што ніякай праблемы не будзе. Лиза, апроч того, что вот разобраться, як гэта, что там может быть, якія парушэнні, каб не заметаць смецце под канапу і гэтак далей, ці не ёсць на мэце у тым ліку і разобрацца, а як увогуле працуе гэтая сістэма канкрэтна гэтага фонда. То есть, умоўна кажучы, як там працуе, працаваў BuyHelp, BuySol, мы ведаем са словаў і Лявончыка і Стрыжака, якія прыходзілі, расказвалі, кому, як, што падрабязна. Часам датычна гэтага менавітага фонду узнікаюць пытанні і незразумеласці, няма нейкай такой публічнасці, каму, што. Я часам чую гісторыю, што людзі звяртаюцца, людзям патрэбна дапамога, гэтай дапамогі ад фонда атрымаць не могуць. Тая ж самая Зазулінская кажа, што калі раптам адбудзецца сітуацыя, вызвалілі, умоўна кажучы, некалькі сотен палітвязняў і іх выпхнулі за мяжу, і здарыцца гуманітарная катастрофа, бо няма дзе ўзяць грошы на тое, каб іх аднамомантна падтрымаць. І кажуць, дык а фонд? І так, а не, там что-то не то. Ёсць на мэце разабрацца больш падрабязна, як это працуе, які мандат, каму, што? Канешне, гэта з'яўляецца вялікай часткай проста агульнай карціны, так, разумення таго, што як фарміраваўся гэты фонд, як ён дзейнічае, што рабіць далей. Гэта ўсё 3 кампаненты, якія мы спрабуем ахапіць. Добра, давай трошку іншых яшчэ тэмаў закранем, пакуль у нас тут ёсць яшчэ 10 хвілінаў як мінімум. Слухай, калі мы кажам ўсё ж таки падыходзім да 5-й гадавіны, зараз гучаць ўсё больш актыўна такія выказванні, што за 5 гадоў штосьці зрабілі, но больш не зрабілі, вынікаў асаблівых няма, перспектыў асаблівых няма, і ўвогуле лепшае, што могуць зрабіць зараз структуры дэмсілаў на чале там с офісам, кабінетам, радай і ўсімі астатнімі самараспусціцца. Не хочаш самараспусціцца? Я уже немножко самораспустилась. Не, я не хочу, каб, мне ўсё роўна на астатнія структуры, калі шчыра, мне падабаецца тое, як працуе КР, што он агулам не патрабуе шмат грошаў насамрэч, што мы можем просто гуляцца ў дэмакратыю, займацца нейкай адмысловай адвакацыі, прычым кожны рознай, таму што кожнаму розныя тэмы цікавы. Мы сапраўды пакрываем даволі шырокі спектр праблемаў людзей у замежжы. Просто трэба нарэшце, каб публічныя людзі перасталі казаць рэчы тыпу, што мы там парламент у выгнанні, альбо мы урад у выгнанні, альбо мы яшчэ трошкі пацерпім і як зараз дадзім удар па рэжыму. Гэта ўсё казкі, якія не працуюць.
І вось праз гэтыя казкі, тому што людзі у іх як бы доўгі час верылі, тому што яны доўгі час як бы прасоўваліся праз кожны канал, праз кожнае выступленне, казаліся вось трошкі, яшчэ трошкі пацерпім, яшчэ трошкі пацерпім, і як пераможам, канешне, гэта не адбудзецца. Канешне, можна пацярпець і калісьці нехта кагосьці пераможа, але трэба прызнаць рэальнасць, што зараз у сённяшняй сітуацыі мы мала на што можам уплываць як бы ў Беларусі і датычна да беларускай палітыкі. А тыя крокі, якія зараз прынимаюцца да як бы гэтага абмеркавання, так, яны агулам хутчэй робяць горш. То бок вось тая сітуацыя, напрыклад, з запрашэннем дэмсілаў да нейкага круглага стала з рэжымам. То бок яны спачатку 5 гадоў ад гэтага адкрэшчваліся, а зараз яны як бы публічна просяць амерыканцаў і рэжым, каб яны ўсе сядзелі за адным столом. То бок гэта просто, як бы не хапае нейкай пастаяннасці. Просто не хапае пастаяннасці. Мы альбо пераможам, альбо прайграем. Нам просто як бы трэба зразумець, што як бы як у самураев ёсць толькі шлях. Па-першае, здаецца ж, заўсёды казалі пра перамовы, но пры пэўных умовах. А пэўныя умовы гэта зразумела спыненне рэпрэсій, вызваленне палітвязняў, новыя выбары. Ну, выбары ладна, зараз замененыя Лукашенко не ўдзельнічае ў перамовах і гэтак далей. Так што в прынцыпе не асабліва змянілася, можа быць, как бы так толькі акцэнтавалі на гэтым увагу, але слухай, самурая толькі шлях, і колькі на гэтым шляху застаецца, колькі самураяў то было? Адзінкі? Іх зараз дакладна больш, чым было, напрыклад, там у 19-м нават годзе, то бок як бы іх значна больш. Адзінкі, канешне, але як бы даволі моцныя, тыя, хто вытрымалі. І як бы казаць ім, што да, як бы ваш шлях гэта нікаму не патрэбны, так, незразумела ад чаго і куды вы ідзіце, мне падаецца, што не трэба. Як бы людзі бачаць сэнс, яны бачаць сэнс займацца тым, чым яны займаюцца, яны сапраўды робяць як бы добрыя рэчы, яны дапамагаюць іншым людзям, яны, не ведаю, пішуць навіны, яны нейкія пішуць кнігі, пішуць допісы ў інстаграме, прасоўваюць беларускую мову, як бы усе робяць тое, што пакуль могуць. І ніякага іншага шляху як бы барацьбы там, не ведаю, з рэжымам, з там колькасцю палітзняволеных у Беларусі у нас просто няма зараз, просто яе няма. Когда режим рухнет, спросят ведь, а где ты был и что ты сделал в трудный час? А говорить можно долго. Мне падаецца, што я у цяжкія часы шмат чаго зрабіла. Галоўнае, што не будзе як у тым анекдоце, когда деда, а ты воеваў? Шо не воеваў. Я думала, што будзе мяне расстралялі, вось гэты анекдот. Это Лукашенко будзе расказваць. Расстралялі, но я выжыл. І ўсё ж такі зараз будзе канферэнцыя. Я ведаю, будзеш удзельнічаць у канферэнцыі. І з якім пасылам ты ідзеш? Што ты хочаш сказаць? Я хочу сказаць, што як бы трэба прыйсці да гэтага рэалізму якраз такі, да прыняцця сітуацыі ўжо нарэшце, таму што 5 гадоў у двух словах, прыняццё сітуацыі это якое? Мы прайгралі? Жывем далей ці як? Прыняццё сітуацыі я маю на ўвазе, то бок вось мы прайгралі, гэта не сітуацыя, так, гэта як бы нейкі вынік, які, канешне, кожны можа спрэчыць. А сітуацыя такая, што мы ўжо 5 гадоў за межы. Так, у нас ёсць як бы офіс Святланы Ціхановскай, які валодае даволі шырокімі міжнароднымі кантактамі. І так яны дапамагаюць часта беларусам з праблемамі за межамі Беларусі. Так, у нас там ёсць столькі-то палітзаключоных, мы ведаем, колькі як бы людзей было выпушчана Лукашэнкай просто так, ці пад добрае слова амерыканцаў. Мы ведаем, як бы, якія ёсць стратэгіі, мы ведаем, што можна з гэтым рабіць. Але, на жаль, чамусьці заўсёды намі пераствараецца ровар. Насамрэч, што просто мы тыпу ведаем, што адбываецца, но заўсёды як бы надумваем, што мы нешта робім
і ведаем лепш, чым астатнія, і праз гэта робім, ну, як бы неправільныя крокі просто для просто стратэгічна неправільныя крокі. Ну, а каб рабіць стратэгічна правільныя крокі, трэба ўсё ж таки прызнаць, што мы у замежжы 5 гадоў, што ну, у нас амаль няма ўплыву на сітуацыю Беларусі. Слухай, ну это здаецца відавочна. Ну вот як прызнаць? Ну это і так усе разумеюць. Ці вы што? Ну хорошо. Нават ваши каментатары пішуць все, дзе барацьба з рэжымам, дзе барацьба з рэжымам. Так а як я буду стаяць, прапісваць двоечкі ў паветры? Ну добра, прызналі. І што далей? І далей з гэтай сітуацыі сыходзячы, як бы рабіць стратэгію таго, што мы можам, ну, сапраўды зрабіць вось якраз такі для барацьбы з рэжымам, так? Таму што у нас ёсць у паветры вісяць вось гэтыя, як бы, не ведаю, абяцанкі, так, што ў нас будзе армія у выгнанні, што ў нас вось ёсць урад у выгнанні, прэзідэнт-элект у выгнанні, і што мы ўвогуле, ну, калі што, канешне, калі мы ўсе беларусы збярэмся ў адным месцы, там і будзе наша краіна, таму што ў нас ужо ўсё для гэтага ёсць. Там і пра пашпарт, і гэтак далей. То бок гэта ўсё, як бы, усе гэтыя праекты, усе гэтыя словы, яны будуюцца на ілжывай, як бы, міфалогіі, па сутнасці. На тым, што як бы мы беларусы, мы все зможам, мы калі што ўсіх заб'ем, усіх парэжам, і як бы будзе у нас дэмакратія. Мы ж мірныя людзі. Мы мірныя людзі, але армія ў выгнанні. Ну, наконт арміі ў выгнанні мы паговорым сёння, таму што ў нас у эфіры будзе прадстаўнік па абароне і нацыянальнай бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінета Вадзім Кабанчук, але вот, ну, ще пераможам. Ну, хорошо, не пераможам. Уплыў... Не, я вот просто хочу вот твоё бачанне больш зразумець. Мы уплываць на тое, што ў Беларусі не можам. Арміі у нас няма. Протапарламента няма, гэта песочніца, дзе вучацца дэмакраты, 80 чалавек. І что? Ну, то есть, вот как бы разыходзімся по сваіх песочніцах, і кожны займаецца свае домікі там будуе. Ну, а як гэта працавала ў Беларусі? То бок гэта плюс-мінус таксама і працавала. Былі розныя арганізацыі, так, часам яны неяк там разам супрацоўнічалі, часам яны хутчэй былі ворагамі адна адной. Як бы гэта было абсалютна ўсё, ну, вось так гэта і працуе, як бы, вось так працуе плюралізм агулам. Кожны можа рабіць усё, што ён захоча. Я захацела, як бы, пайсці ў КР, я прыйшла ў КР. Нехта захацеў зрабіць нейкую ініцыятыву там падтрымкі ЛГБТ-супольнасці, яны зрабілі гэтую ініцыятыву. Нехта захацеў пайсці ваяваць в Украіну, яны пайшлі ваяваць. Як бы, і ўсе, на маю думку, ўсё роўна працуюць, як бы, на будучыню Беларусі, таму што я, ну, як бы, упэўненая, што ў Беларусь будуць вяртацца не ведаю, айцішнікі, так? Гэта будуць актывісты, якія, ну, жылі Беларусі ўсе гэтыя гады, яны дакладна вернуцца ў Беларусь. Усе астатнія, ну, не ведаю. Таму, як бы, калі гэтыя людзі хочуць набываць нейкія сабе кампетэнцыі проста вось на гэтым шляху, чакаючы падыходзячага моманту, каб, ну, нешта зрабіць дакладна важнае і ўплывовае, ну, калі ласка, хай займаюцца. Ну што ж, завершу каментаром ад гледача пад нікам Антик04. Ліза топ, увесь чат рэфарматараў і рэфарматарак з табой. Добра. Ну, можна я яшчэ дадам? Да, конечно. 8 жніўня у нас будзе такі мікра-івент, дзе мы будзем легітымна ностальгаваць, просто будзем, як бы, узгадываць, якое ж у нас было жыццё да 2020 года, па сутнасці, да 8 жніўня. Кожны чалавек распавядзе пра адзін год з рознай перспектывы, і мы, як бы, тыя, хто яшчэ былі малыя, 5 гадоў назад, як бы, ўжо шмат каму было менш за 18, таму просто, калі ласка, прыходзьце, спасылка ёсць у апісанні. А яшчэ там мы прэзентуем кніжку, гэта перавод кнігі Why Liberty. Мы яе прэзентуем. Па сутнасці, гэта пра тое, чаму трэба быць лібертарыянцам. Вось, і Зміцер, таксама гэта вам, пачытайце. Дзякуй, буду Романчуку у эфіры горда паказваць, казаць, вот, таксама далучыўся. Як это ты сказала, будзем легітымна ностальгаваць, так. А потым 9-го пойдзем на канферэнцыю, будзем там нелегітымна. Так. Ну, легітымна, таму што я не ведаю, ну, у нас у кампаніі часта, ай, што дзеды пачалі зноўку узгадваць, як там все было,
зло, як бы, і мы заўсёды сабе неяк спрабуем спыніць у гэтым, а вось тут уже не будзем спыняць. Ага. То есть вы разумеете, что таксама паступова до стадыі дзядоў набліжаецца? У меня уже офіцыйна у моладзевым блоку ёсць як бы званне такое амаль вайсковае дзед. А що значит? Як чат, так рэфарматараў і рэфарматарак. А як тут, дык дзед. Так. Ну, я чалавек, які шмат чаго перажыў, таму вось до такога звання даслужылася. Добра, не будем далей працягваць эту тэму, а то нарвуся я на крытыку з боку зразумела каго. Дзякуй вялікі, Ліза. У любым выпадку з цікавасцю чакаю слуханняў і найбольш чакаю вынікаў ад гэтых слуханняў па Міжнароднаму фонду гуманітарнай дапамогі. Ну і ўвогуле цікава паглядзець, чым вашыя гульні у песочніцы дэмакратыі пад назвай Координацыйная рада скончыцца, што вы там па выніку набудуеце, ці ўсё разрушыце і ўсё, і застанецца толькі выбухам выбух такі, што пяском з гэтай песочніцы ўсім вочы зацяруша. Дзякуй вялікі. Лізавета Пракопчык, віцэ-спікерка Координацыйнай рады, лідарка фракцыі моладзевы наступ, была сёння з намі. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь.